Чеське телебачення представляє серіал «Мадла і туп». Як рисік був урятований. Але ж ведаў, дзе шукаць нару з рысянём. Ён ужо некалькі разоў прайшоў тутэйшыя скалы да самых вяршынь. Ён ведаў мноства ямінаў, пячор і схованак. Але ў якой з іх туліцца рысяня, ён не здагадваўся. Ну, мадла, покажи мне, что ты умеешь. Ну, шукай, давай, наперед. Легко сказать, але ж я не ведаю, что шукать. Мадла бегала поміж камянёў и раптом учула котиный пах. Ён был ёй знаёмы з дому. Ой, які пухнатенький звярок. Ходи, глянь. Мадла ажно дрыжала ад узрушэння. Кацяня было малюткае, але яна ўсё ж крыху баялася. Ну, хадзі, чаго чакаеш? Рысяня было такое слабенькае, што нават не супраціўлялася, калі Алеш узяў яго на рукі, а як што ён быў заолагам, адразу зразумеў, што трымае коціка. «Не бойся, дружа, я цябе не пакрыўджу. Ты мусіць галодны. Пасядзі пакуль у заплечніку, а цяпер хутчэй дадому, ужо даўно пара вяртацца». «Цікава, Алеш. Ці будзе ён цябе слухацца, як я?» – буркатала сабе пад нос мадла і ўжо пачынала крыху раўнаваць да рысіка. Няясыць усё бачыць, таму ўсе ў лесе даведаліся, што маленькаму рысіку вельмі пашанцавала. Гадзіны акурат адкукавалі прыход вечару, калі яны прыйшлі дадому. Але ж усю дарогу думаў, што рабіць з сіратой. Ён выхаваў ужо шмат звяроў, але малая рысь у яго была ўпершыню. Мадла ўжо перастала раўнаваць і не магла дачакацца новага сябра. Рысік вылез з-за плечніка, зрабіў пару крокаў і тут жа апёкся аб дзверцы печы. Вось табе і гасціннасць. Калі Алеш рабіў яму паесці, мадла зноў пакрыўдзілася. Затое ён мог спакойна пакроіць сырыя курыныя пячонкі. Галоднае рысяня адразу ж узялося за ежу. «Такога абжоры нам тут не хапала», – падумала Міцка і саскочыла да свайго кацяняці. Рысік вылізаў міску і выправіўся на агляд новай хаткі.
Змадла котка жила мирно, тут не было ничего особливого, але коли яна приняла и малое рысяня и дозволила ему попить разом со своим котянем, гэта здивило нават Алиша. «Ну, якая ж ты справная матуля! Новая котяня нават большая за тебе!» Але нават гэта не збянтэжыла Міцку. Мадла пачала ўспрымаць рысіка ў сур'ёз, толькі калі ён ускараскаўся на канапу. Яны тут жа пачалі гуляцца, і шчаня адразу паказала малечы, хто ў доме гаспадар. Ты гэта наўмысна робіш, ці ты такі няўклюда? Калі б я гэта зрабіла? Ну, пачакай, дастанецца табе. Але рысіку не дасталося. Увечары ўсе ўтраіх засыналі ў адным ложку. Рысяня тулілася да Аліша, а Аліш быў рады, што ўсё так добра скончылася. А Мадла? Тая ўжо турбавалася, як выхаваць новага сябра. «Гэта будзе нялёгка», — уздыхнула яна і заплюшчыла вочы. Пажадаем ім добрых сноў. Пейсек, цовычі, а штека, камуше, тихо шлап. Кдо пак, а гдэ на не чека, кдо бі ім дому ты кап. Ve stínu lopuchu visí to ve vzduchu, kdo si to brousí dráb. Fenka a kocourek rysí, Mádla a Ťap.